Заплыў з вядомымі спартсменамі і артыстамі. Амаль паўсотні выхаванцаў дзіцячых дамоў в области правялі дзень у сталічным аквапарку. Аквагрымы, спартыўныя эстафеты. Увесь час беларускія артысты спявалі для дзяцей і свае песні. Будет фотосессия, минимально конкурсы с нашей формой, мячом. То есть чуть-чуть познакомим детей с этим видом спорта. Мы будем сейчас проводить с ними эстафеты, веселить их всякими способами, поддерживать, ну и показывать, что все весело в этой жизни, да. Мне все понравилось, особенно это. Морской бой. Да, потому что там сражаться надо, ногами драться, руками, больше всего подвижное. Ну, мы ныряем на соревнования и вот плаваем. Свята для выхаванцаў дзіцячых дамоў арганізаваў мінскі міжнародны клуб жонак паслоў падтрымку кнігі «Краіны і народы свету». Выданне сабрала ў сябе ўласныя ўражанні паслоў аб культурных асаблівасцях розных краін. У найбліжэйшым часе амаль 2000 экземпляраў гэтай кнігі папоўняць бібліятэкі дзіцячых дамоў краіны.